сябры, мне здаецца, у нашым пакоі сапраўдная бойка адбылася. Амаль так і было. Салют усім. Расказвай, што тут у вас здарылася? Ды Кася кідала ўсё, што ёй пад лапу траплялася. За чаго? Просто я замест цукру ёй у кубачак соль паклаў, калі гарбату пілі. Ты гэта спецыяльна зрабіў? Ды не, што ты, выпадкова. Але яна не верыць. Пазнаю нашу Касю. І старонкі з кніжак павырываныя. Угу, так, бедныя кніжкі. О, а ў мяне ідэя з'явілася. Якая? Ага. Ну, давай паспрабуем. Сябры, мы зробім так, каб Кася зразумела, што так сябе паводзіць нельга. Толькі вы нас не выдавайце. Дамовіліся? О, добрага ранку, Кася. Ніякі ён нядобры. Будь здаровая. Гэта не я чхала. А хто тады? Здаецца, гэта кніжка чхае. Не выдумляй. Кніжкі не могуць чхаць. І кашляць не могуць. Дапамажыце, мне вельмі дрэнна. Паважаная кніга, што з вамі? Кася так мяне кідала, і мае старонкі адарваліся. Кася, гэта праўда? Ну, была справа. Старонкі адарваліся, пераблыталіся, і таму я захварэла. Ой, Пэўна, у яе тэмпература. ну не можа такога быць. Так, памераем. Вой, 36,6. Так гэта ж нармальная тэмпература. Для людзей нармальная, а ў кніжкі тэмпература павінна быць не вышэй за тэмпературу ў пакоі. А якая тэмпература ў нашым пакоі? Каля 22 градусаў. Ой, холодно мне. Ой, Трэба яе ўхутаць. у нас папера ёсць. Яна будзе нібы коўдра для кніжкі. Нясі. Так. Вось, трымай. Угу. А яшчэ неабходна ёй перабінтаваць старонкі. А чым бінтаваць будзем? Звычайным бінтам зараз прынясу. Звычайным скотчам. Толькі справа гэтая вельмі адказная, Кася. Я табе дапамагаць буду. А нашы гледачы пакуль мульцік паглядзяць. Так, давай. Ну як вы, паважаная кніжачка? Ой, здаецца, паправілася. Дзякуй вам. Кася, ты нічога ёй сказаць не хочаш? Ну, хачу. Прабач мне, кніжачка. Гэта ты з-за мяне захварэла. Я і цябе пакрыўдзіла, і на Лесіка нашага накрычала. Эх, ну вось куды ён пабег? Я і прабачэння ў яго не магу папрасіць. Ну, нарэшце. Я думаў, ніколі твайго прабачэння не дачакаюся. Лесік. Дык гэта ты за кніжку гаварыў. Я думаю. І ты, Маргоша, ўсё ведала і маўчала? Падыгрывала Лесіку? Кася, мы просто хацелі, каб ты зразумела, што б не здарылася, выходзіць сябе нельга. Ты ж не чайнік. А ён тут пры чым? Ты не чайнік, каб закіпаць, зразумей гэта. Ну, просто характар у мяне такі. Вы ж ведаеце, якая я запальчывая. Аднак ты, Лесік, таксама добры. Чаму мне солі насыпаў у гарбату? Прабач, я задумаўся. Рассеяны з вуліцы басейнай, вось ты хто. Зноў пачынаеш. Марго, скажы ёй. А я лічу, што Кася мае рацыю, а табе, Лесік, трэба быць больш уважлівым. Да я стараюся змяніцца. І я, шчыра кажучы, стараюся. Ты, Маргошачка, няўжо ў цябе ёсць нешта такое, ад чаго б ты хацела пазбавіцца? Вядома, у кожнага ёсць свае недахопы. Неабходна толькі іх прызнаваць і старацца выпраўляць. Добра, што мы гэта разумеем. Тады я буду старацца, так буду старацца, што вы мяне хутка не пазнаеце. Глядзі, Кася, не перастарайся. Не бойся! Самае лепшае я пакіну. Толькі стану больш спакойнай і разважлівай. Паглядзім, як у цябе гэта атрымаецца. А зараз давайце мультфільм глядзець. Сябры, будьце уважлівымі і ўсё запамінайце. Ведаеце, чаму я вам так кажу? Правільна, потым вас віктарына чакае.
А зараз увага! Абяцаная віктарына па мульціку «Дядя Стёпа міліцыянер». І спачатку, як заўсёды, разминачнае пытанне. Першае ад мяне. Назовите нумар, які быў на спартыўнай форме дядзі Стёпы. Ну, Лесик, як придумае пытанне, я не ведаю. А ты, Маргоша, што скажаш? Здаецца, нумар 8. І вы гэтак жа адказваеце. Лесик, я і гледачы адказваем. Нумар 8. І гэта правільны адказ. Другое разминачнае пытанне ад Касі. У мяне яно, як заўсёды, супераўскае. Толькі адказвайце адразу, не думаючы. Як празвалі дзеці дядю Стёпу? Светлафор! Не чакала, што вы так хутка адкажаце. Малайцы. Дядя Стёпа, светофор. А пытанне для вас, дзяўчынкі і хлопчыкі, будзе Маргоша задаваць. Слухайце уважліва, якая істота знаходзілася ў светлафоры на плошчы. Свае адказы з малюнкамі дасылайце нам у Добраранак. Адрасы вы добра ведаеце, але на ўсялякі выпадак нагадваем. Паштовы 220-114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Ці электронны добраранак@gmail.com. Пераможцы, як заўсёды, атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». А зараз давайте падвядзем вынікі віктарыны па мульціку «Вяртанне блуднага папугая». Кась, ты як? Ну, даўно пора. Тады нагадваем пытанне, на якое павінны былі адказаць нашы гледачы. А гучала яно так. Хто быў у пакоі разам з хлопчыкам, калі папугай Кеша знайшоўся? І правільны адказ такі. Там быў... Ау-ау! Сімпатычны сабачка. Вовка! Кеша! Кеша вернулся! Усе гледачы, якія прынялі ўдзел у віктарыне, адказалі правільна. І паглядзіце, якія цудоўныя малюнкі яны нам даслалі. Вось які сімпатычны сабачка атрымаўся у Ангеліны Вайтовіч з гарадскога пасёлка Лукскі Жлобінскага раёна. Гэтага мілага сабачку намалявала Яніна Маркавец з Рэчыцы. А Ніночка Іванова са Смаргоні нам ажно 2 малюнкі даслала. І сам папугайчык Кеша, і сабачка у цябе, Ніночка, вельмі характарнымі атрымаліся. А вось малюнак Сафіі Дубовік з Мінска. Ён мне вельмі падабаецца. Малайчына Сафійка. І яшчэ мы з задавальненнем паказваем вам малюнкі нашых добрых сяброў. Кірыла і Міраслава Кур'яновічаў з Мінска і Аляксандры Рудкоўскай з гарадскога пасёлка Гарадзішча Брэсцкай вобласці. Мы віншуем вас з перамогай, сябры, і чакайце ў хуткім часе прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». А зараз будзем развітвацца. Усім цікавага і вясёлага дня! А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Каб зноў вас весялосцю зарадзіць!